Сучасныя інфармацыйныя тэхналогіі гаспадараць у рэзідэнцыі беларускага Дзеда Мароза, онлайн-трансляцыі, казачная азбука і віртуальнае падарожжа, у якое чараўнік і запрашае гасцей. Ідэя спалучыць казкі і інтэрнэт нарадзілася даўно. Увасобіць яе ў жыццё давялося бліжэй да лета, калі ў казачнага чараўніка з'явілася больш вольнага часу. Актыўнае вывучэнне монтажных праграм і мастацтва рэжысуры, у якасці аператараў штат памочнікаў, свет, камера, мотор і казачная гісторыя пачынаецца. Настало время рассказать. Рассказать о том, почему в этой мельнице мука черного цвета. Почему в мои сани в новогоднюю полночь впрягается именно лось. Зовут его, кстати, Рогалик. Геаграфія казачнай азбукі шырокая. У памесці жыве шмат герояў, у кожнага з якіх свая гісторыя. Напрыклад, вы ведаеце, чаму асноўныя жаданні загадваюцца менавіта на паленне 12 месяцаў? Чаму ва ўсходнім календары гаспадараць менавіта гэтыя звяры? Пытанняў, якія дасылаюць Дзеду Марозу госці, шмат. І калі раней чараўнік карыстаўся чароўным сподачкам або люстэркам, то зараз у якасці сродкаў камунікацыі інтэрнэт і смартфон. История появления подобных средств, она не столько к прогрессу уходит, сколько к фантазии очень талантливого ученого. Вот вряд ли кто знает о том, что смартфон на самом деле подробно описал Никола Тесла еще в 1929 году. И все его предсказания относительно возникновения подобного прибора сбылись практически дословно. Это помогает нам общаться чаще, больше, дольше. А яшчэ лета, пара нарыхтовак. І вось тут у казачнікаў свае сапраўдныя цікавыя рэцэпты. У першую чаргу варэнне. І рэцэпты незвычайныя, у якасці інгрэдыентаў шышкі, яленкі і дзьмухаўцы. А асноўная складаючая – вера ў казку. В конце мая Дедушка Мороз на своей пасеке собирает первый мед, и каждый желающий, приехавший в пущу, может его отведать. Также Дедушка Мороз собирает лечебные травы, мы ему в этом помогаем. А ўжо ў гэтую суботу Дзед Мароз запрашае ўсіх жадаючых паўдзельнічаць у онлайн-трансляцыі. Падчас яе можна задаць чараўніку самыя цікавыя пытанні. Месца сустрэчы – Інстаграм. Час – 6 чэрвеня у 17 гадзін. Далучайцеся. Евгения Мороз, Александр Сивицкий, телерадиокомпания «Брест».